Споведь на мяжи трилера. У Центры инклюзивной культуры у Гомелі рыхтуюць прэм'еру камернага спектакля па п'есе Сергея Потапова «Феміна Максіме». Смелы моноспектакль распавядае пра лёс жанчыны, якая пацярпела ў аўтакатастрофе. Яе жыццё цалкам змяняецца, а сама гераіня пачынае атрымліваць паведамленні на тэлефон ад свайго загінуўшага прыхільніка. Яна супраціўляецца вар'яцтву, але здзяйсняе жудасныя ўчынкі. Цяжкая гісторыя, поўная безнадзейнасці, ставіць пытанне, калі знікае чалавечнасць. Галоўную ролю пастаноўцы выконвае неведучая актрыса Дар'я Дарожка. Па п'есе яна просто получает шрам на лице, уродующий ее. От этого начинает сходить с ума потихоньку. От привычной жизни ничего не остается. А ну, мы немножко переделали поближе к моим реалиям. Ну, моя героиня теряет зрение в этой аварии. Что ее, в принципе, больше оправдывает, конечно. Вот. Если не по сюжету, то, наверное, о том, что не стоит людей оставлять одних, когда с ними случаются страшные вещи. Убачыць прэм'еру спектакля можна ў суботу 20 лютага ў 18 гадзін. Артысты папярэджваюць, наведванне спектакля не рэкамендуецца непаўналетнім, а таксама цяжарным жанчынам і ўражлівым людзям.